Найперш хотел бы подяковать для біскупа Олега, ординарія Віцебського, за запрошення. Завжди з великою радістю приїжджаю тут сюди, бо уже шмат разів тут був. І пам'ятаю ще так само початки цього фесту. І він розвивається з кожним годом. І він становиться все більше і більш значним. І ми знаходимося тут, а майже що на березі озера. Нехай реха від цього озера, від цієї води, якої завжди є, несеться по всій Білорусі. Нехай обвіщає Божою славу, нехай обвіщає славу Найсвятейшої Панни Марії, яка, як ми почули у сьогоднішнім Євангелії, сказала своє «фіат», сказала своє «так Богу». Користаюся з цієї нагоди, хотів би так само подякувати всім вам, всім вірникам Віцебської дієцезії за молитву моєї інтенції, коли у минулому році я переживав складний час, коли мне было тяжко вернуться на родину. Это был знак солидарности верников с біскупом. Щире вам дякую за это. І хай добрий Бог усім вам вас благословить, ваші сім'ї, ваші парафії і всю нашу землю. Дякую. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою. Благословленная ты поміж жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго Єсус. Усі ми добре ведаємо ці слова Марійної молитви, слова, яких нас учили наші маті на початку, коли вчили щоденної молитви. У цих словах виказана наша любов і пошана до Найсвятейшої Панни Марії. Марія, будучи повною ласки, покорно прийняла Божою волю. Дякуючи этому, здійснився чуд Бога втіловлення. Дякуючи этому, на землі з'явився Бог з чоловічим серцем і з чоловічим тваром. З'явився для нас і для нашого збавлення. Сьогодні черговий раз нас зустрічає гостинний Браслав. Місяць тому тут, у Браславі, відбувся популярний мистецький фестиваль «Віва Браслав». Вельми добре відомий. У Мінську повсюдь можна було бачити ці заклики, навідати цей фестиваль. Реклама була вельми велика. А сьогодні ми приймаємо участь у присвяченому Марії, королеві озер, духовному фестивалі. Прикметно, що Браславський фест завершає цілу череду літніх марійних урочистостей во всіх білоруських дієцезіях. Урочистостей, які моцно вписалися у релігійне життя нашого народу і з года у год становляться все більш популярними. І навіть викликані пандемією коронавіруса обмежування і перешкоди не заміняють практики культу Найсвятейшої Панни Марії. Це знак довіри нашого народу Божій Маті, яка непрестанно клопотиться про нас. Це так само знак надії, що, беручи приклад з Марії і просячи її заступництва, ми зможемо перемогти усі складаності нашого особистого і громадського життя і будувати нашу будучиню, зиходячи з вічно живих і вічно актуальних принципів Євангелія. Тому сміло ми можемо казати, що Марійна побожність на нашій землі – це наш національний духовний бренд, як вельми сьогодні це слово часто вживається. Наш національний духовний бренд, який дорогого коштує. Вітай, Марія. Вітай, Марія, гэтымі словами привітав скромную назаратанскую дзяўчыну Божий посланец Архангел Габріэль. Привітав, бо яна была поўная ласки і готовая выканаць Божию волю. Гэтым самым праз Архангела Габріэля Бог з надзеяй звярнуўся да Маріі. Паэты кажуць, што ў час звяставання неба, земля і пекла накіравалі свой позірк до Назарету, до гэтага маленькага доміку, у якім посланец Божий Архангел Габріэль з'явіўся назаратанскай дзяўчыне. Пекла было ўпэўнена, што Марія поступіць так само, як поступила Ева, што яна не згодзіцца з Божай волей. Земля чакала, калі ж нарэшце прыйдзе збаўца. А неба ведала, што гэты час ужо надышоў. Удумаемся толькі, што тады здарылася. Усемагутны Бог
пытается свое створение человека, человек, чи ты хочешь быть избавленным. Это означает, что Бог никого не змушает, Бог заставляет свободную волю человеку, сам человек отказывая. Ева не сгодилась с Божьей волей, и свет заполонил грех. Мария поступила инакше. И она добро ведала, что коли Бог чогось хочет, то хочет только добра для человека, и тому згаджається его волей. І славута Ефія, нехай мне буде поводле Твоего слова, гэта ключ да зразумення таємниці Богоуцеловлення. Под серцем Марії, тоді під час звестування почало бити серце збавці. Так само і ми, коли згаджаємося з Божою волею, приймаємо її і живемо поводле її, то дозволяем Богу своей лаской жить у нас. Мы становимся христофорами, носьбитами Иисуса Христа. Згода с Божьей волей – это ключ до счастья человека и громадства. Это ключ, який открывает шлях для вирішення наших особистих проблем и проблем громадства. Недостатковыми з'являються навіть самые найлепшие намерения и намагання вирішати наши проблемы без Божьей допомоги. Святый Отец Бенедикт XVI выразно каже, что без Бога человек находится у життєвым тупику и не має ніякої перспективи на щасливую будучиню. Тому завсёды актуальными застаються слови Ісуса Христа, что без Його мы ничего не зможем зробити. Это означает, что окромя человечих намаганняў еще потребна Божья допомога. А Мария является найкоротейшим шляхом до Бога, найкоротейшим шляхом до своего Сына, який есть один избавца учора, сьогодні і по всі часи. Сучасний світ переживає складаний час, бо знаходиться у темному гріховному тунелі. І сьогодні постає питання, коли ж ми з його вийдемо? Коли знайдемо протияття секулярної гріховної культури сучасності, яка нас поціляє і становиться причиною різних кризисів. Все залежить від нас самих, конкретно від нашого навертання. Нам потрібна постава марнотравного сина. І він зрозумів, що вчинив зло і сказав: «Устану і пойду до моєго Отця». І Отець його не вигнав. Отець його з радістю прийняв, його обняв. Так само и мы повинны сказать: «Устану и пойду», а милосердный Небесный Отец нам пробачить. На жаль, вельми часто наше навертание и вирішення проблем мы откладываем на завтра. На завтра зробимо, завтра. А треба пам'ятати, що завтра розпочинається сьогодні, а не у будучині. Тим самим ми хвореємо на так званий синдром жаби. Не смейтесь, жаби. Лягушки. Что это такое? Коли посадить жабу в каструлю с водой и поставить на маленький огончик, то спочатку жаба буде вельми задоволена. Тепленька, добра, притульна. Але потім вода нагрівається все більше і більше. Жаба інстинктивно пристосовується до вищої температури і при цьому тратить свою енергію. Нарешті вода починає кипіти. Жаба хоче вискочити з каструлі, але вже не має сил, бо розтратила їх на пристосування до піднімаючої температури води. У виніку вона помирає. Так само і чоловік, який допускає грех і зло і не спішається вирішати свої проблеми, найперш духовні проблеми, потім може не мати на це часу. Проблемой сучасного чоловіка є відсутність почуття своєї гріховності, що веде до трагедії. Архангел Габріель назвав Марію благословленою, але кожен з нас повинен бути таким. Ми створені по образу і подобенству Божому. У сакраментах росту стали вибраними дітьми Божими. Але чи такими з'являємося? На жаль, ми кожен день досвідчаємо слов святого апостола Павла. Я ведаю, що таке добро, але в той сам час я чиню зло. Сучасний світ морально хворий і не спішається у духовну поліклініку, якою є костьол. Не спішається до духовного лікаря, яким є Ісус Христос. Поглядім на сучасного чоловіка. Що для його саме головне? Духовні справи? Ні. Його більше цікавлять матеріальні і світські справи. Клопот про достаток і аморальне задовольнення.
Замест будаваць сваё жыццё на нязменных евангельскіх каштоўнасцях, мы імкнёмся іх змяніць альбо ігнараваць. Нормай маральнага жыцця становіцца не Божы закон, але грэшныя практыкі нашага жыцця, якія не адпавядаюць Божаму закону. Гэтым самым чалавек ставіць сябе на месца Бога. Мы забываемся, што Божы закон дадзены нам не для таго, каб яго мы змянялі, але каб ён нас змяняў. У сучасным свеце ўсё адбываецца наадварот. Змяняючы Божы закон, чалавек пераварочвае з ног на галаву традыцыйны маральны стыль жыцця. Але ці доўга можна стаяць на галаве? Нават найлепшы спартовец доўга не прастаіць. Ён упадзе. Таксама і мы падаем. Нам вядомы найбольш сучасныя паталогіі нашага жыцця. Гэта перадусім крызіс сям'і. Гэта крызіс Божага дару жыцця і крызіс маральнасці. Гэта імкненне да ўзбагачэння кожным коштам. Гэта карупцыя, несправядлівасць, гвалт, адсутнасць духа ўзаемнай любові і прабачэння. Гэта як бульдозер, прабіваючая сабе дарогу гендерная ідэалогія, якая паводле папы Францішка з'яўляецца ідэалагічнай каланізацыяй. Яна ўводзіць блытанне адносна нашай ідэнтычнасці, як створаных Богам мужчыны і жанчыны. Калі уважліва сачыць за навінамі рэлігійнага жыцця ў сучасным свеце, то можна часам вельмі моцна здзівіцца таму, што адбываецца. У 1998 годзе у Аргентыне паўстала новая рэлігія у гонар знакамітага аргентынскага футбаліста Диего Марадоны. Марадоніанізм, так называецца. А 7 ліпеня гэтага года ў Мексіцы быў адкрыты касцёл Марадоны. Вядома, што Диего Марадона быў вельмі талентавітым футбалістам, але не богам. У той сам час яго лічаць такім. У касцёле Марадоны ёсць своеасаблівыя стацыі крыжовага шляху. На іх прадстаўлены жыццёвы шлях футбаліста. Існуе нават літургічны абрад прыняцця ў гэтую рэлігію. Існуюць нават 10 запаведзяў Марадоны. Алтары ўпрыгожаны фатаграфіямі гэтага футбаліста. А людзі моляцца спецыяльнай малітвай у яго гонар. Наш Диего, які з'яўляешся скарбам зямлі, няхай будзе благаслаўлёна твая левая нага, няхай будуць памятнымі твае галы. Што гэта такое? Усё гэта нешта іншае, як пародыя на хрысціянскую веру. І гэта адбываецца ў каталіцкай Лацінскай Амерыцы. Вядома, што там футбол вельмі папулярны. На жаль, ён становіцца новай рэлігіяй. А што для нас з'яўляецца рэлігіяй? Багацце, незгодны з Божым законам секс, амаральныя задавальненні, алкаголь, наркотыкі, а можа таксама футбол ці хакей, можа стадыёны, дыскатэкі, забаўляльныя мерапрыемствы становяцца нашымі новымі касцёламі? Ці ёсць выйсце з такой сітуацыі? Можа, нам ужо нічога не дапаможа. Можа, трэба прызнаць нашу паразу і перамогу зла, якое ўсё больш укаранёўваецца. І сапраўды ўсё больш людзей жыве так, як быццам Бога няма. Усё больш ставіць сябе на яго месца. Усё больш людзей кажа, што можа вырашыць усе свае праблемы самастойна без Божай дапамогі. Але ці гэта магчыма? Добрым прыкладам з'яўляецца сітуацыя з пандэміяй каранавіруса. З дня на дзень з'яўляюцца яго новыя штамы і прыходзяць новыя хвалі. І хаця вакцына дае надзею, тым не менш мы занепакоены. Нельга забывацца і аб маральным аспекце праблемы. Пандэмія нам прыпомніла і паказала, што мы хварэем таксама грахоўным каранавірусам. Праблема граху, якую чалавек ігнаруе, становіцца падобнай да некантраляванай цепной ядзернай рэакцыі. Калі не прыняць адпаведных захадаў, то яна можа перарасці ў ядзерны выбух. Такім маральным ядзерным выбухам з'яўляецца адрынанне Бога, што вядзе да маральнай катастрофы і паслядоўна да розных крызісаў. Мінула 35 гадоў ад чарнобыльскай катастрофы, і мы ўсе яшчэ адчуваем яе наступствы. Але як забяспечыцца ад духоўнага Чарнобылю, які з'яўляецца першапрычынай усіх крызісаў, у тым ліку і грамадска-палітычнага, які ўжо перажываем другі год. У сучаснай секулярнай культуры ўсё часцей выкарыстоўваецца як прыстаўка ангельскае слова «пост», што азначае «пасля».
Европа называется постхристианской, свет постмодернистичным. Все большей популярностью користаются литература и фильмы постапокалиптичного жанру и тому подобное. У гэты ланцуг духовных аномалий сучаснасцю ўпісваецца феномен постпраўды, калі грамадскую думку фарміруюць эмоцыі і асабістыя перакананні, а не аб'ектыўныя факты. Не Божий закон. До речі, словом 2016 года у свеце стало слово постправда. Это все означает, что распочалася эпоха постправды. Мы, как христиане, повинны супрацьпаставіцца ёй і змагацца за правду, бо ў свеце постправды прапагуецца ідэя абсалютнай свабоды. Гэта асабліва бачна ў інтэрнэце, дзе кожны дзень абвяшчаецца новая праўда. Назаўтра гэта ўжо неправда. Назаўтра ўжо ніхто не звяртае на гэта ўвагі. Аднак сапраўдная свабода – гэта падпарадкаванне Божаму закону у праўдзе. Таму свабода павінна праяўляцца у праўдзе, а гэтая праўда у Божым слове, у Божым законе. Толькі праўда чыніць чалавека свабодным, а жыццё цнатлівым. Цнатлівае жыццё вядзе да шчасця і супакою ў грамадстве і свеце. У евангельскім аповедзе пра аздараўленне паралітыка Jesús кажа яму: «Устань і ідзі». На жаль, сучасны чалавек неахвотна падымаецца з ложка духоўнага амярцвення, што вядзе да шматлікіх крызісаў. Нават калі нам выдаецца, што грэх і зло перамагаюць, ніколі не позна распачаць нанова, ніколі не позна пачуць словы Jesúsa і іх выканаць, устаць і ісці. Мы створаны па вобразу і падабенству Божаму. Гэты факт чыніць нас здольнымі любіць свайго Творцу і іншых людзей, быць адказнымі за наш асабісты лёс і лёс свайго народа, жыць свабодай паводле Божага закону і ягонай праўды, і такім чынам падымацца з грахоўнага балота і ісці наперад у сваім духоўным дасканаленні і змяняць воблік зямлі. Браслаўская ікона прадстаўляе Марію з Jesúsам на руках. У левай руцы Jesúса земны шар, сімвал валадара свету. Правай рукою паказвае на Марію. Гэта знак таго, што ў нашым жыцці мы павінны следаваць за ёй і паўтараць яе фіет. Няхай будзе твая воля, Божа. Як хрысціяне, мы пакліканы думаць і жыць па-божаму, а не катэгорыямі гэтага свету, дзе чалавечы розум вылічае, што больш выгадна, а што не. Павінны быць сапраўднымі хрысціянамі, а не штучнымі. Жыць не постпраўдай, але праўдай заўсёды актуальнага і дзейснага Божага слова. Марія, наша маці духоўная, каралева азёраў, якую мы сёння праслаўляем асаблівым чынам у наш час, вельмі трывожных і небяспечных маральных і грамадскіх выклікаў, калі вырашаецца наша будучыня, выпрасіў свайго сына Jesúsa Христа нам і нашай бацькаўшчыне ласку быць свабоднымі у боскай праўдзе і жыць згодна з Божай воляй, каб стаць, як ты, благаслаўлёнымі сярод народаў свету. Амен.